Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вось і скончыўся студзень, а гэта значыць, што прыйшоў час даведацца, якія навіны і падзеі ўнутры і вакол NBA патрапілі ў першы афтоп месяца 2025 году. Ну што, пагналі! У ноч на 26 студзеня Бруклін Нетс вывелі з гульнявога звароту 15-ы нумар, пад якім клуб, тады яшчэ з Нью-Джерсі, прадстаўляў знакаміты Вінс Картер. Вінсэніці правёў за Нетс усяго 4,5 сезоны, але за гэты час паспеў стала замацавацца ў гісторыі каманды. Усталяваўшы рэкорд франшызы па набраным за адзін сезон ачкам, а таксама заняўшы трэцяе месца ў гісторыі клубу па агульнай колькасці набраных у ягоных колераў ачкоў і чацвёртае па ачкам, набраным у плэй-оф і па колькасці закінутых трохачковых. Ну што тут скажаш? Заслужыў! Студзень агулам быў месяцам рэкордаў для двух суперзорак NBA. Імя адной з іх – Нікола Йокіч. Па-першае, у ноч на 15 студзеня серб зрабіўся ўсяго другім цэнтравым у гісторыі лігі, які пераадолеў адзнаку ў 5000 асістаў за кар'еру. Раней такое атрымлівалася толькі ў легендарнага Карыма Абдул-Джабара, які зрабіў 5660 рэзультатыўных перадач. Што ж, гледзячы на агульную статыстыку Ніколы, падаецца, што рэкорд легенды Лейкерс пратрымаецца яшчэ не больш за год. А па-другое, Йокіч разам са сваім цяперашнім аднаклубнікам Расселам Уэстбрукам зрабіліся першай парай сукаманднікаў, якія разам афармлялі па трыпл-даблу ў больш чым адным матчы за сезон. Першую гульню, адзначаную трыпл-дабламі і Йокіча, і Уэстбрука, Денвер правёў супраць Юты ў ноч на 31 снежня прошлага году, а другую – менш чым за 2 тыдні, у ноч на 12 студзеня 2025 супраць Брукліна. А ўвогуле статыстыка Ніколы ўражвае. Па стане на канец студзеня ён правёў у сваёй кар'еры 717 матчаў, у 151 з якіх афармляў трыпл-даблы. То бок у кожнай пятай гульні. Кожнай пятай. Другім жа гульцом-рэкардсменам месяца зрабіўся лідар Лос-Анджелес Лейкерс Леброн Джеймс. Так, у ноч на 4 студзеня ён абышоў Майкла Джордана і зрабіўся аднаасобным лідарам лігі па колькасцю гульняў з 30 і болей набранымі ачкамі. Апроч гэтага, у ноч на 22 студзеня Джеймс у пераможнай гульні супраць Wizards набраў 21 ачко, 10 падбораў і 13 перадач. І тым самым зрабіўся другім гульцом у гісторыі NBA, які афармляў трыпл-дабл пасля дасягнення 40-гадовага ўзроста, прыяднаўшыся да легендарнага паштара Карла Мэлоўна. Мяркую, Леброн – адзіны кароль, больш чым 20-гадовае праўленне якога ідзе ўсім толькі на карысць. Як па мне, самай топавай навіны студзеня з'яўляецца тое, што Чикаго Буллс прынялі рашэнне вывесці з гульнявога звароту нумар 1, пад якім каманду прадстаўляў Дэрек Роуз. Роуз правёў першыя 8 сезонаў сваёй кар'еры за Чикаго і ўвайшоў у гісторыю лігі менавіта ў чырвона-чорных колерах, у якіх заваяваў узнагароду найлепшаму гульцу рэгулярнага чэмпіянату ў 22 гады, тым самым зрабіўшыся наймаладзейшым MVP за ўсю гісторыю лігі. Кожны сапраўдны заўзятар NBA хоць раз задаваўся пытаннем, чаго б мог дасягнуць Дэрек, калі б не тыя страшныя траўмы.
І сам Ді Роуз, які перад пачаткам гэтага сезону аб'явіў аб завяршэнні сваёй кар'еры. І прэзідэнт Булз Майкл Рейнсдерф, які агучыў гэтую прыемную навіну, ледзь стрымлівалі слёзы. Which is incredible. But I'm telling you right now, next year, when we retire your number in that Raptors, it's going to be more about you than the fans. So. Wow. So that's why you So I'm just telling you, nobody's wearing that number 1 jersey again unless PJ is a Bull. Then he's wearing that number 1 jersey, all right? Is that fair? Yeah. We really, I mean, Derek, we love you. We appreciate everything you've done for Chicago, and you're a special person. And Thanks, Mike. Go! You adding one more up there. Yeah. Thanks, guys. Лиз Кембридж, былая баскетбалістка WNBA і зборнай Аўстраліі. За час сваіх выступленняў у жаночай NBA уваходзіла ў зборную найлепшых навічкоў лігі, двойчы ў зборную найлепшых гульчынь, 4 разы абіралася ў склад удзельніц матчу ўсіх зорак WNBA, а таксама ў 2018 годзе рабілася найлепшай гульчыняй лігі па ачках, падборах і асістах. Апроч гэтага яна двойчы заваёўвала золата ў чэмпіянаце Аўстраліі, аднойчы ў чэмпіянаце Кітаю, брала срэбра чэмпіяната свету і бронзу Алімпіяды. Але найбольшая папулярнасць і шырокая вядомасць прыйшлі да яе на пачатку гэтага году пасля рэгістрацыі на OnlyFans. А ўсё таму, што, па прызнанні самой Лиз, за першы тыдзень на сайце яна зарабіла больш, чым за ўсю кар'еру ў WNBA. Для ўяўлення сумы скажу, што ў самы багаты свой сезон у Лізе Кембридж зарабіла крыху больш за $220 000. Пра што гэтая навіна? Пра сапраўдныя цікаўнасці сучаснага грамадства, пра ўсё яшчэ існуючае нераўнапраўе мужчын і жанчын на прыкладзе памеры аплаты працы, ці пра нешта іншае. Кожны хай вырашыць сам для сябе. Вось такія навіны і падзеі ўнутры і вакол NBA за першы месяц новага 2025 года падаліся мне самымі цікавымі. А можа я нешта прапусціў? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэта відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!